Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Похваленный Иисус Христос. Ваши экселленции, поважанные браты у святарстве, дорогие сестры законные, шановные браты и сестры. 30 годов тому, у 1989 году, коли уже наступило певное потепление после мерзлоты вечно воюючего атеизму, святый Ян Павел II з думкою про адраджэнне і развіццё рэлігійнага жыцця ў нашай краіне, ў нашай роднай Беларусі, прызначыў у нашу краіну першага біскупа. Першага біскупа пасля гэтага вялікага перапынку, вялікіх тых канікул, можам так сказаць, для таго, каб адрадзіць структуру каталіцкага касцёла. Ён стварае апостальскую адміністратуру для католікаў лацінскага абраду ў нашай краіне і прызначае першага кіраўніка, першага апостальскага адміністратара. На гэтую функцыю, на гэтую пасаду ён выбірае ксяндза Тадеуша Кандрусевіча, пробашча з Гродна, і прызначае яго біскупам тытулярным Гіпоны. 30 гадоў таму распачынаецца новая старонка ў гісторыі нашай краіны і ў гісторыі каталіцкага касцёла нашай краіны. З рук святога Яна Паўла II ксёндз Тадеуш Кандрусевіч у тым жа годзе атрымаў біскупскую хіратонію, стаў біскупам і распачаў сваю апостальскую дзейнасць. Дзякуючы яго працы, дзякуючы яго намаганням, дзякуючы яго малітве, яго старанням, яго такому біскупскому подзвігу у нашай краіне пачалі вяртацца святыні, пачала адраджацца вера. Тысячы і тысячы людзей знайшлі сцяжынку да Бога. Канешне, заўважаны быў гэты вялікі высілак, заўважана была гэтая вялікая харызма, і таму святы Ян Павел II кажа, што мам іншае заданне і пасылаю цябе у яшчэ больш складаныя ўмовы ў Расію, дзе абсалютна знішчаны ўсе структуры, дзе існавала толькі дзве каталіцкія парафіі ў Маскве і Санкт-Петербурзе, і ў 1991 годзе уладыка Тадеуш выязджае ў Расію. 16 год апостальскай працы ў гэтай краіне адраджаюць структуры касцёла, з'яўляюцца новыя дыяцэзіі, з'яўляюцца сотні парафій, прыязджаюць святары, законныя сёстры, тысячы вернікаў знаходзяць сваю сцяжынку да храма, таму што гэты храм, гэтае месца з'явілася. І зноў святы Айцец паклікаў біскупа Тадеуша вярнуцца на Беларусь. І ў 2007 годзе ён вяртаецца як мітрапаліт Мінска-Магілёўскі ў нашу краіну для таго, каб тут несці далейшае служэнне. І вось ужо 12 год пад кіраваннем арцыбіскупа Тадеуша, нашага мітрапаліта, наш касцёл развіваецца, наш касцёл умацоўваецца, і мы бачым гэтыя вялікія плёны. І сёння падчас гэтай святой імшы мы асаблівым чынам хочам падзякаваць Богу за гэты дар 30-годдзя біскупскага служэння нашага владыкі Тадеуша. Мы дзякуем Богу за гэты яго провід. Это не проста быў провід Божы, бо нават сам факт, што прыняў пасвячэнні на біскупа ад святога Яна Паўла II, напэўна, ён набраўся гэтай энергіі ад гэтага вялікага святога нашых часоў для таго, каб гэтую энергію, боскую энергію несці людзям. І я прашу ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, сёння памятаць у сваёй малітве пра нашага дастойнага юбіляра, пра нашага мітрапаліта арцыбіскупа Тадеуша і прасіць нашу нябесную заступніцу, Маці Божую Буцлаўскую, мець яго заўсёды пад сваёю апекаю. І я думаю, што мы зараз усе бурна прывітаем нашага мітрапаліта, дзякуючы Богу за гэты дар, не гледзячы на дожджык, каб нашы апладысменты, наш вокліч быў чутны не толькі ў Буславе, але і ў Крывічах. Вітаем нашага владыку, нашага дарагога, любімага, каханага юбіляра і просім цэлебраваць гэтую святую імшу.
Ваші ексцеленції, поважані святари, глибоко поважаний представник Православної церкви, консекровані особи, дорогі вірники, особливо пілігрими, які прийшли пішком, може приїхали на роверах, може у інший спосіб добралися сюди на це свято. Я сердечно вітаю всіх вас у другий день святкування чергового фесту, Буцлавського фесту. Буцлавського фесту, який у минулому році був признаний ЮНЕСКО як нематеріальна духовна коштовність. Це вельми важливо і для Костьола, і для нашої країни. Дякую ксензу біскупу Юрію за його слови привітання, запрошення до молитви. Годи йдуть, і з цими годами так само приходять юбілеї. Для в цьому році так само свій юбілей і святарство 35-годця, і 20-годця біскупської консекрації означає біскуп Казимір Великоселець. Так само є і інші ще юбілеї святарів, об яких ми потім після імши скажемо. Моліться об усіх, помоліться за мене, помоліться за біскупа Казиміра, так само за архімандрита Сергія Гаєка, який недавно закінчив 70 років свого життя. Помоліться за всіх святарів, за біскупів, за консекровані особи, щоб ми, ті, які покликані, ті, які відказали Богу наше так, на Його слово, «Іди за мною, а я вчиню з тебе рибака, душов людських, заправди були цими рибаками, щоб улов був великий, щоб ми не боялися виплисти на глибиню, як каже Святое Писання, і повторяє на початку нового тисячогоддя святий Ян Павел II. Користуючись з цієї нагоди, вчора вже робив, але може ще інші люди є, які вчора не були. Дякую за молитви моєї інтенції під час хвороби, під час реабілітації. Справи йдуть добре, сподіваюся, що Бог ще дозволить працювати і бути разом з вами. Так само, напевно, тяжко мені було приймати уділ у пілігримках, але так душою був разом з вами і дякую тим групам пілігримів, які телефонували, щоб повіншувати пілігримів. Так само сказати до їх кілька слов, сьогодні це вже можливо. І так само вчора так само об гэтым вже казав, вельми люблю їхати ровером, але сьогодні вже напевно тяжко буде. Але так собі придумав новий спосіб, треба, напевно, набити цей ровер електричний. Сьогодні все електромобілі є, треба, може, електроровер мати, електровелосипед. Тим більше, що у нас енергії буде вельми шмат, атомна станція вводиться, і треба користатися цією енергією, треба переходити на екологічні способи нашого переміщення. Особливо закликаю всіх молитися об сім'ях. Це год сім'ї. І ведаємо, в якій ситуації знаходиться сім'я. Вчора ми казали, що, може, наші гідрометеорологи не помилилися, бо вони обіцяли дощ після 12 години. Так завжди у Буцлаві було, після головної мши був дощ. Так би, якби по розписанню було. Тут розпочався дощ трошки раніше, але вже, здається, тут світлей трохи робиться. Навіть коли буде дощ, приймемо цей дощ у думку Біблії, бо у Біблії дощ – це знак Божого благословення. Нехай Боже благословення, представництво Божої Матері Буцлавської буде з усіма нами. З цими думками розпочнемо цю святу мшу і перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую оферу. Сповідаюся Богу всемогутному, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, слова, учинка і занедбання. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Святейшу, завсёды Анну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, а Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, відпустивши нам гріхи, приведе нас до життя вічного.
Помолимся. Боже добрий Ойче, Ти узвеличив Найсвятейшу Панну Марію в Буцловській святині і проз її заступництво спосилаєш нам незліченые ласки. Ученика под її матчиною обороною наш народ мужно заховував віру, умацовувався у надії і завсюди жив у любові. През Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усі веки вечные. Читання книги пророка Сафонії. Радуйся, дочка Сіона, тріумфуй, Ізраїль, веселися і радуйся от усього серця, дочка Єрусалима. Отмянив Пан присуд над тобою, прогнав ворога твоего. Пан, король Ізраїля, посярод тебе, уже больше не убачишь зла. У той день скажут Єрусалиму, не бойся, и Сиону, нехай же не слабнуть руки твои. Пан Бог твой сярод тебе, могутный, ён збавить, буди вельми радоваться тебе, узрушенный у любови своей. Будет тешиться тобою в веселости, як у святочный день. Я заберу от тебе нядолю, каб не было больше на тебе сорому. Гэта Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати,
любовь не крывадушная. Майце ненависть до зла и горнитеся до добра. Любите один одного братнюю любовью. Опярэджвайце один одного у ветлівасці, у руплівасці не слабнеце духом. Полымнейте, служите Пану, цешьтеся надеей, во ўціску будьте терпливые, у молитве трывалыя. У патрэбах святых бярыце ўдзел, дбайце пра гасціннасць. Благословляйте тых, кто переследует вас. Благословляйте, а не проклинайте. Радуйтесь с теми, кто радуется. Плачьте с теми, кто плача. Будьте одномысные поміж собою. Не мудруйте празмерно, але наследуйте покорных. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Luki. Собравшися Мария у те дні, поспішила у горную країну, у город Юди, і увайшла у дом Захарії, і привітала Ельжбету. Коли Ельжбета почула привітання Марії, узворухнулася дитятка во улонні її, і наповнилася Ельжбета Духом Святим, і ускрикнула моцним голосом і сказала: «Благословленная тими женщинами, и благословленный плод улоння Твоего. И откуль мне гэта, что маці Пана Майго прийшла до мяне? Бо коли голос привітання Твоего загучав у ушах моих, узворухнулася от радости дитятка во улонні моим. И счастливая тая, якая поверила, что сповнится сказанное ей Паном. У те дни сказала Мария: «Величає душа моя Пана, і узрадувався дух мой у Богу моїм Збавце, бо узглянув Бог на покору своєї слуги, і тепер благословлять мене будуть усе покоління, бо велике учинив мені всемогутне, а ім'я Його святое, і милосердність Його з покоління у покоління над тими, хто Його боїться. Показав моц своєї правиці, розсіяв тих, хто пихливе серцем, стінув могутних з трону і узвищив покорних, добром голодних наситив, а багатих ні з чим відправив, прийняв свого слугу Ізраїля, пам'ятаючи про свою милосердність, як обіцяв батькам нашим, Аврааму і його потомству навіки. І пробула Марія у Ельжбети коля 3 місяців, і вернулася у дом свой.
Это слово Пана. Ваши Эксцелленции, в начале с апостольским нунцием, архиепископом Баром Пинтером, поважані святарі, представник православної церкви, представники державної влади, дипломатичних місій, консекровані особи, дорогі брати і сестри, пілігрими з різних кутків Білорусі і заміжжя. Євангелие, яке ми тільки що почули, розповідає про відведення Божою Матір'ю святої Альжбети. Это было споткание двух женщин. Это было споткание так само еще ненародженных Иисуса и святого Яна Хрестителя, бо Иисус уже почал денничать своєю ласкою. Мария не одна пришла у дом Захарія і Альжбети, але прийшла з Єсусом і з його ласкою. Все життя Марії виповнено менавіта гэтым, каб допомогти людям прийти до Єсуса. І сьогодні у гэты год сім'ї, як крыніцы радасці і надзеі для моладзі, мы павінны і успомніць аб іншым Евангеліі, менавіта аб Евангеліі, якое распавядае аб судзе падчас вяселля ў Кані Галілейскай, калі Езус Христос учыніў свой першы цуд, калі перамяніў ваду ў віно. Гэты цуд скланяе нас зрабіць некаторыя высновы. І тры з гэтых высноваў з'яўляюцца вельмі важнымі, асабліва ў святкаванні году сям'і. Першая выснова – гэта прысутнасць Езуса на вяселлі. Гэтая прысутнасць – гэта не што іншае, як афірмацыя сямейнага саюзу. Мы ведаем, што першы саюз паўстаў менавіта з волі Божай. Гэта сямейны саюз. Яшчэ не існаваў Савецкі саюз, які прыказаў доўга жыць, які разваліўся. Яшчэ не існаваў Еўрасаюз, які знаходзіцца ў вялікім крызісе. А Бог на пачатку гісторыі чалавецтва стварыў саюз мужчыны і жанчыны, які мы сёння называем сям'ёй. Другая выснова – гэта тое, што першы цуд Езуса выпрасіла Марія. Езус нават кажа: ну, жанчына, якая твоя справа? Гэта не моя справа. Ён як быццам не хацеў. Аднак яна выпрасіла гэты цуд. І таму мы павінны таксама, калі чакаем цуду, асабліва сёння гэтага цуду адраджэння духоўнасці, адраджэння беларускай сям'і, мы павінны звяртацца да Марыі. І трэцяя выснова. Цуд стаўся дзякуючы таму, што слухі, якія былі на вяселлі, яны паслухалі Езуса. Бо Марія сказала ім: слухайце аб тым, што вам скажа Езус, і выконвайце тое. Яны напоўнілі 3 вялікія дзбаны вадою, якая сталася віном. І таксама мы ў нашым жыцці павінны найперш слухаць Бога, а не чалавека. Калі кіраўнікі габрэйскага народу забаранялі апосталам прамаўляць, то што сказаў Пётр? Што сказалі апосталы? Трэба найперш слухаць Бога, а не людзей. На жаль, у нашым жыцці вельмі часта ёсць наадварот. Гэтыя высновы павінны стаць імператывам нашага жыцця і нашай пастырскай дзейнасці з мэтай абароны сям'і, якая знаходзіцца ў крызісе. Палова сем'яў у Беларусі разведзена, што негатыўна ўплывае на агульнаграмадскі клімат нашай краіны і таксама на выхаванне маладога пакалення, якое застаецца без належнай айцоўскай апекі. Здараецца, што сям'я, замест таго, каб быць крыніцай радасці і надзеі для сужанцаў і дзяцей, на самай справе становіцца пеклам. Ці сапраўды збіваюцца словы жарту, што адносіны паміж сужанцамі можна параўнаць да стылю жыцця 3 манаскіх супольнасцяў: францисканцаў, домініканцаў і камядолаў. У нас ёсць францисканцы, ёсць домініканцы. Мы дзякуем ім за іх працу, актыўную працу, і ведаем, хто яны ёсць. Ну, няма камядолаў, можа, калісьці будуць.
Мы ведаем, што францисканцы, яны, ведаеце, так заворожены ў прыродзе. Святы Францішак, ён абагаўляў прыроду. Папа Францішак напісаў спецыяльную энцыкліку «Лаўдата сі», няхай будзе праслаўлены Бог, які стварыў гэту зямлю, стварыў сусвет. Гэта харызма францисканцаў. Дамініканцы абараняюць веру. Яны шукаюць моцных аргументаў, каб абараніць веру. А камедулы маўчаць. Ну так і, на жаль, можа быць, бывае часта і ў нашай сям'і падобна. На пачатку маладыя закахаліся, яны света не бачаць, не бачаць толькі адзін аднаго. Яны жывуць гэтай прыгажосцю адзін аднаго. Гэта вельмі добра. Яны бачаць толькі самога сябе. Так само францішканцы бачаць прыроду і гэтак далей. Ну, але жыццё ёсць жыццём. І ўзнікаюць праблемы. І тады дастаюцца аргументы. Ужо не ў абароне веры, але ў абароне майго пераканання. І вядома, як гэта выглядае часамі ў сем'ях. І нарэшце ўсё гэта прыводзіць да таго, да стылю жыцця, якім жывуць камедулы. Не размаўляюць паміж сабою. Можна параўнаць, ці гэта так? Змяняецца таксама паняцце сям'і, якая ўсё больш адыходзіць ад Богам створанай гетэрасексуальнай да гомасексуальнай. З года ў год пагаршаецца дэмаграфічная сітуацыя. Так, у мінулым годзе колькасць памерлых перавысіла колькасць народжаных больш ніж на 23 тысячы чалавек. За першы квартал гэтага года колькасць насельніцтва нашай краіны паменшылася амаль што на 10 тысяч чалавек. У імя выгоды расце колькасць абортаў. Не дапаможа прапаганда амаральнай ідэі штучнага заплатнення, так званага ЭК. Нам кажуць, што дзякуючы першаму бясплатнаму ЭК у год можа нарадзіцца ад 1500 до 2000 дзяцей. Прапускаючы, не кажучы нічога пра этычную праблему метаду ЭК. Што гэта ўсё азначае ў параўнанні з 25 тысячамі абортаў? Аборт – гэта геноцид беларускага народа, які здзейсняецца рукамі таго ж самага народа, і якому не можа быць ніякага апраўдання. У выніку чаго Беларусь перажывае дэмаграфічную зіму, якая вядзе да цывілізацыі смерці, а мы ўсе пакліканыя да жыцця. Калі прыказка кажа, што ніколі не бывае зашмат грошай, трэба сказаць, што і дзяцей таксама ніколі не павінна быць зашмат. У апошнія часы ў нас вядзецца вострая дыскусія па праблеме супрацьстаяння хатняму гвалту і так называемай гендернай роўнасці. Касцёл адкрыта выступае супраць хатняга гвалту, якому найчасцей падвержаны жанчыны. Можа, не заўсёды так бывае, але таксама інакш можа быць. Аднойчы святар, ведаеце, ходзіць па калядзе падчас перыядараства. Ну і так святар прыходзіць у адну сям'ю, і тут жанчына кажа, жонка кажа для мужа: гэта зрабі, гэта тут, сяк, тут, сяк, так камандуе, все. Святар так глядзіць, трохі так дзіўна. Жанчына гэта убачыла і кажа: святар, не праймайся. Справа ўся ў тым, што я ўсё сваё жыццё малілася, каб Бог паслаў мне добрага мужа. І маю добрага мужа. А мой муж не маліўся. І мае тут такую жонку, якую мае. Не ведаю, падабаецца мужчынам ці жанчынам. Касцёл адкрыта выступае супраць гэтага хатняга гвалту і цвёрда стаіць на пазіцыях аднолькавай годнасці ўсіх людзей. Аднак ён супраць прапаганды гендернай ідэалогіі, якая, паводле слоў папы Францішка, з'яўляецца новай формай каланізацыі сумленняў і не мае нічога супольнага з роўнай годнасцю мужчыны і жанчыны. Бог стварыў чалавека як мужчыну і жанчыну, і гэтым усё сказана, і аб гэтым нагадвае апошні дакумент Ватыкану ад ідэалогіі гендер. Можна змяніць знешні воблік чалавека, але нельга змяніць яго створаную Богам фізіялогію. У палове 19 стагоддзя Карл Маркс сказаў, што прывід камунізму блыкае па Еўропе. Камуністычная ідэалогія паказала сваю безгрунтоўнасць. У наш час з'явілася ідэалогія гендарызму, якая ўжо не як прывід, але як рэальнасць пагражае свету, бо вядзе ў эпоху граху перад абліччам Бога творцы, як кажа папа Бенедыкт XVI.
Што з'яўляецца прычынай такіх амаральных тэндэнцый? Адказ вельмі просты. Мы яшчэ не вызваліліся ад згубных уплываў атэістычнай ідэалогіі, якая абвяшчала рэлігію опіумам для людзей і прапагавала разводы і аборты як шлях да свабоды. Схаваны вірус недалёкага камуністычна-атэістычнага мінулага актывізуецца сёння вірусам лібералізму і маральнага рэлятывізму. Усё гэта вядзе да страты тугі па Богу і заняпаду хрысціянскіх каштоўнасцяў, з якіх мы выраслі і якія з'яўляюцца нашымі каранямі, у выніку чаго ўсё мацней адчуваецца скептыцызм адносна будучыні і людзі трацяць надзею. У той сам час мы ведаем, што інстытут сям'і быў заснаваны з самым творцам, як мы ўжо казалі на пачатку гэтай святой імшы, як адзіны, непарушны саюз мужчыны і жанчыны з мэтай сумеснага дабра сужанцаў, нараджэння патомства і яго выхавання. Бог стварыў сям'ю як прыгожую райскую кветку, якую, на жаль, растаптаў першародны грэх нашых першых бацькоў Адама і Евы. Ці магчыма даць новае жыццё растоптанай кветцы? Кожны з нас ведае, што не. Аднак Езус гэта ўчыніў. Сваёй прысутнасцю на вяселлі ў Кане Галілейскай і ўзвядзеннем сям'і ў годнасць сакраменту ён адрадзіў яе і узбагаціў сваёй ласкай, якую сужанцы атрымліваюць у сакраменце сужанства. Сям'я з'яўляецца галоўнай клеткай падмуркам кожнага грамадства. Калі фундамент дому слабы, то ведаем, што гэты дом разваліцца раней ці пазней, і мы маем вельмі шмат прыкладаў, асабліва сучаснага будаўніцтва. Чалавецтва і кожнае грамадства таксама павінны мець моцны фундамент, каб існаваць. Таму чалавецтва павінна найперш абапірацца на сям'ю і ў ёй практыкаваць укладзеныя ў чалавечую прыроду маральныя нормы. Знішчэнне сям'і вядзе да знішчэння чалавецтва. Чалавецтва без сям'і не мае ні будучыні, ні надзеі. Да гэтага акурат і імкнуцца сучасныя безадказныя палітыкі, падрываючы галоўныя фундаментальныя асновы чалавецтва. Гэтымі асновамі з'яўляюцца Божы закон, сям'я, павага да чалавечага жыцця, права бацькоў на выхаванне сваіх дзяцей і свабода веравызнання. Бараніць сям'ю і маральны парадак грамадства – гэта абавязак усіх людзей. Гэта абавязак рэлігійных арганізацый і таксама дзяржавы. На жаль, у многіх краінах свету відавочны абсалютна супрацьлеглы спосаб дзеяння. Выкарыстоўваюцца заканадаўчыя і палітычныя рычагі для навязвання людзям антысямейных ідэалогій. На жаль, падобныя тэндэнцыі праяўляюцца не толькі ў постхрысціянскай заходняй Еўропе, але таксама і прабіваюцца ў Беларусь. Такая дзейнасць пабудавана на хлусне. Без ніякага абгрунтавання за правы чалавека прадстаўляецца тое, што на самай справе разбурае чалавечае быццё. Заканадаўства легалізуе і нават усхваляе сужыццё мужчыны і жанчыны, разводы, аборты, гендерную ідэалогію, сурагатнае мацярынства, сексуальную распушчанасць, падрыў аўтарытэту і правоў бацькоў у сям'і і гэтак далей. Калі мы хочам будаваць цывілізацыю жыцця, то павінны вярнуць сям'ю ў цэнтр нашага быцця. Абарона сям'і і Божага дару жыцця – гэта барацьба за правы чалавека. Гэта таксама барацьба супраць хлусні і безум'я, якая прапагуецца з дапамогай маніпуляцый. Аб якіх правах чалавека можна казаць без сям'і, калі без яе не будзе самога чалавека? Асаблівую ўвагу неабходна звярнуць на выхаванне маладога пакалення. На жаль, бацькі ўсё менш клапоцяцца пра духоўную фармацыю сваіх дзяцей. Бачна гэта ўжо ў выбары імені дзіцяці. Якія імёны сёння даюць хрысціяне, католікі, якія называюць сябе веруючы сваім дзецям, калі прыносяць да хросту. Часамі цяжка нават вымавіць гэтае імя. Выдумаюць гэтае імя, дзесьці там бяруць яго з розных папулярных серыялаў. Гэтыя імёны не маюць нічога супольнага з хрысціянствам. Некалькі дзён таму прыйшло ў інтэрнэце, што зусім нядаўна маладыя бацькі у Інданезіі для свайго хлопчыка выбралі імя сусветна вядомай IT-кампаніі Google.
Хлопчик називається не Петр, не Ян, там, не Джон, не як сюди, але Google. Ну, Google назвали так. Ну, як далі буде? Так поступаючи батьки кривдять дитя, якое не буде мати небесного опікуна. Падрыхтоўка дзяцей да першай споведзі і камуніі вядзецца ў нядзельных школах пры парафіях. Аднак потым дзеці не маюць добрага прыкладу, бо не бачаць бацькоў, якія кожную нядзелю і свята удзельнічаюць у святой імшы, спавядаюцца і прымаюць святую камунію. Лацінскае выслоўе кажа «Verba movum set exempla tragunt». Словы пхаюць, а прыклады прыцягваюць. Яблыка ніколі не падае далёка ад яблыні. У выніку ўсяго гэтага найбольшы ўплыў на выхаванне маладога чалавека маюць медыя, а не сям'я, школа ці грамадства. Не заўсёды апраўданае абмежаванне правоў бацькоў, пазбаўленне іх магчымасці самім уладкоўваць сямейнае жыццё, выхоўваць, вучыць і маральна фармаваць дзяцей парушае годнасць сям'і. У 20 стагоддзі гэтым займаўся атэістычны рэжым. Сёння гэтым займаецца лібералізм. Сёння вельмі модна гаварыць пра правы дзяцей. Сапраўды, яны павінны іх мець. Аднак гэтыя правы нярэдка трактуюцца вельмі свабодна і вельмі шырока. І часам нават супрацьпастаўляюцца правам бацькоў. Каб дзеці былі абаронены, найперш неабходна гарантаваць і заканадаўча абараніць правы іх бацькоў. Менавіта яны павінны прымаць рашэнне адносна выхавання сваіх дзяцей, клапоціцца пра маральную фармацыю і гэтак далей. Заканадаўства павінна паважаць правы бацькоў, якія яны атрымалі ад Бога, а не дыктаваць ім свае, часта нязгодныя з Божым законам і хрысціянскай традыцыяй звычаі, каб абараніць дзяцей ад амаральнага выхавання, у тым ліку ад сексуальнай адукацыі, якая прапіхваецца сёння ў школы, у іншыя навучальныя установы, як ужо гэта маем таксама прыклады ў Беларусі. Нягледзячы на праблемы беларускай сям'і, неабходна адзначыць, што ў той сам час у нашай краіне ёсць шмат прыкладаў сем'яў, якія будуюць сваю будучыню на хрысціянскіх каштоўнасцях. Іх не адпужваюць цяжкасці штодзённага жыцця. Сужанцы такіх сем'яў ведаюць, каму прысвяцілі сваё жыццё, менавіта служыць і быць вернымі адно аднаму, пераказваць Божы дар жыцця і бараніць яго, на хрысціянскіх традыцыях выхоўваць патомства. Гонар і хвала ім. Адзін аповед распавядае пра тое, як у горад прыехаў канатаходзец. Сабралася шмат людзей, расцягнулі канат над вуліцай, паміж дамамі. Канатаходзец узышоў на гэты канат, прайшоўся так, апладысменты, усе яго вітаюць. Пытаецца, ці вы верыце ў тое, што я магу яшчэ раз спрасіць? Так, верым. Прашу яшчэ раз. Ці верыце ў тое, што я магу яшчэ раз? Так, магу. А потым пасадзіў на плечы сабе свайго асістэнта. І з гэтым асістэнтам прайшоў па канаце. О, бура апладысментаў. Ці верыце, што я яшчэ раз прайду? Так, верым, прайшоў. Яшчэ раз. А ці верыце ў тое, што я магу кожнага з вас перанесці на сваіх плячах на гэтым канаце? Так, веру. Запрашаю, хто першы? Не знашлося ніводнага. Гэта вельмі важна. Гэты аповед вучыць нас, што верыць і жыць з вераю не тое ж самае. Гэта адносіцца таксама і да сям'і. Маладыя юнакі і дзяўчына падчас шлюбу абяцаюць вернасць адзін аднаму аж да канца свайго жыцця. Аднак, як паказвае статыстыка, далёка не ўсё, дзе заўсёды астаюцца вернымі гэтым абяцаннем. Мы прызнаём 10 Божых запаведзяў, 5 з якіх кажа «не забівай», але ў той сам час за згодай бацькоў яшчэ ненароджанага дзіцяці у нашай краіне адбываецца штогод каля 25 000 абортаў. І здзейсняецца гэта ўсё ў найлепшых клініках і лекарамі, якія складалі прысягу Гіпакрата бараніць жыццё. Таму, дарагія браты і сёстры, асэнсоўваючы ўсю сур'ёзнасць сітуацыі, у якой знаходзіцца сучасная беларуская сям'я, мы павінны быць не толькі тэарэтычнымі веруючымі. Нас з касцёламі з верай павінна злучаць не толькі пасведчанне хросту, але мы павінны сваім штодзённым жыццём пацвярджаць нашу веру ў Евангелле і вучэнне касцёла. Для гэтага не боймася інвеставаць у сям'ю, не боймася
інвестувати в оборону Божого дару життя і виховання молодого покоління на християнських коштовностях. Люди, особливо молодь, хочуть мати надію. През Марію довіримо себе, наш народ і його подмурок, білоруську сім'ю, не чомусь, але комусь. Це означає Христу, Єсусу, Його Євангелію. А Єсус відбудує Богом заснований порядок. Під час візиту святого Яна Павла II у Злучені Штати Америки у далекому уже 1993 році він сказав: «Америка, коли хочеш бути великою, борони життя». Перефразовуючи ці слова великого понтифіка, звертаюся до державних уладів, громадських діячів, вірників усіх віровизнаннів і усіх людей доброї волі. Коли хочемо, щоб Білорусь мала будучиню і була великою, усі, як один, устанем на оборону сім'ї. Перший цуд Єсус учинив у Кані Галілейській по просьбі Марії. Сьогодні звертаємося до Тебе, опікунка Білорусі і королева сім'їв, Божия Маті Буцлавська, випросив свого Сина Єсуса Христа, новий цуд одродження білоруської сім'ї, як криниці радості і надії для нашої батьківщини, особливо для молоді. Амінь. Визнаємо нашу віру в одиного Бога, Отця Всемогутнього, Створця неба і землі, усього бачного і небачного, і в одиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, з Отця народженого, перед усіми віками, Бога святого от святла, Бога собраного, Бога собраного, народженого Аністого, безвисутного Зайцу, від усього Слова. И уцеловился от Духа Святого, и Девы Марии, стался человеком, укрыжованный, как сам за нас, при Понском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сидит справа жреца, и зло увидел вовне, судить живых и помер. Его володарственным людям колесаться, веруя Духа Святого, поважный Дух, яки зайца своих поход, яко разум Сына, належит поклонение и хвала, яки промовлял пророку, веру в один святый католический и апостольский костел, вызнаю один Христос для отпущения грехов и шагаю воскрешение победы и життя вечного в будущем свете. Аминь. Собране в гэтым святым месцы, ахінём шчырай малітвай справы Касцёла і свету, звяртаемся да Бога пра заступніцтва Найсвяцейшай Дзевы Марыі, праслаўленай у буцлаўскім абразе. Let us pray for the church, that every person in the church hear the call to become missionary disciples and continue the mission entrusted to us by Christ. Молимся за нашого арцибіскупа Тадеуша, який сьогодні відзначає 30-ту годовину біскупської послуги. Каб Бог одарує його моцним здоров'ям і підтримував на душпастерській дорозі. Помолимся за руководящих государствами,
дабы они уважали достоинство всех людей и заботились о нуждающихся. Молімся за нашу батьківщину Білорусь, каб у ёй панавала супакой і згода. Няхай яе жыхары ўсё больш прагнуць духоўных дабротаў і ахвотна служаць бліжнім у любові. Prośmy Boga, który dał koronę chwały Maryi, aby zmarli razem ze wszystkimi świętymi radowali się w niebie. Wsparcie orędownictwem tej, która modli się za nami w godzinę naszej śmierci. Молімся за нас, присутних каля алтара Пана, каб мы заўсёды былі верныя Богу і імкнуліся да нябеснай айчыны. Ojcze, prosim Ciebie za увесь Божий народ і за всіх людей. З'яви свою милосердність, почуй молитви, які ми до Тебе узносим, і умацуй нашу надію. През Христа, Пана нашого.
Чоловічі, брати і сестри, ка мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, який он Тебе приносит, как про заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы, были выслуханы просьбы кожного человека, през Христа Пана нашего. Пан з вами. Ого, серце, подякуєм Пану Богу нашому. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы прославляли Тебе, Боже, за чуды, какие Ты учинил у своих святых, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, складаем подяку за Твою добрыню и величаем Тебе словами гимна. Великие справы Ты учинил для всей земли, и свою милосердность распростер на всех поколений. Ты глянул на покору своей слуги, и празднее спасла людям Збавцу Иисуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Праз Его Твою велич прославляють хорі ангелов, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, каби наші голоси долучилися до їх, разом з ними ускликаючи. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, ўсемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І он, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
wspоминаючи смерті з мертвих повстання Твоєго Сина, ахвяруємо Тебе, Пане, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Pamiętaj, Panie, pra Kościół Twój, rozsyjany po усім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтого світа, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили уділ у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і обранником, со святими апостолами, усіми святими, які спред віку подобалися Тобі, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоєго, Єсуса Христа. Прас Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсёды вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавці нашого Єсуса Христа. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наші, але на віру Костьола Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, дарить його супокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранок Божий, вось той, який бере на себе грахи світу. Благословлений покликаний на вечеру Ягоною. Рихтуємося до прийняття Святої Комунії. Ті люди, які будуть приймати тіло Христове, хай ласка, прошу зложити руки на серце. Ті проходи, які зробили службу парадку, нехай не зостаються на протягу всієї комунії, як святари могли вернутися до алтаря. Скрытый для меня.
Молимся. Милосердний Боже, даючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Матери и Володарце, мы приняли Наисвятейший сакрамент, покорно Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостины у небе, праз Христа Пана нашего.
Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки, просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живеш и володариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Любы ў Христе, усе вернікі, якія не змаглі прыступіць да святой камуніі ў часе святой імшы, адразу пасля святой імшы камунія будзе ўдзяляцца перад галоўным уваходам у базыліку. Са словамі прывітання да нас зараз звернецца апостальскі нунцый, арцыбіскуп Габор Пінтер. З радостью и удячностью Богу я знаходжуся сьогодні тут разом з вами. Любі брати і сестри, у цим дорогим Маріанним санктуарії у Буславі, багатим історією і вірою, куди ми, як сини і дочки, приходимо зустрітися з нашою матір'ю і з нашими братами. Санктуарії святія місці костьола, як палявого шпиталя, заховують пам'ять вірного народу, який і у неходах не стамляється шукати криницю живої води, у яких можна одновитися надією. Це місце святою і урочистостю, сльозою і моленням, коли ми приходимо до ног Матері, без шматликих слов, тільки дозволяючи їй глядіти на нас, щоб вона своїм поглядом привела нас до того, хто є дорогою, правдою і життям. На цьому шляху ми не просто подорожники, ми пилигрими. Штогод ви приходите сюди у пилигримках, щоб умацувати свою віру у Бога і пошану на Матері Божій. Ця штогодова пилигримка усе більше стає спадщиною костьола у Білорусі. Те, що у їй удзельничають і вірники інших конфесій, з'являється символом діалогу, єдності і братерства. І так само закликом одновити свідчення віри, яка стається життям, і життя, яке стається надією.
Пилигримовать – это значит ведать, что мы приходим у наш дом як народ, мець свідомость того, что мы народ. Багатство народа – это тысячи обличий, тысячи культур, моваў и традиций. Як у Кане Галилейской Мария просила Иисуса про чуд, так у кожнім санктуарії яна чуває і не тільки заступається за нас перед своїм сином, але і просить кожного з нас, щоб ми не дозволяли нашим ранам позбавити нас почуття братерства і не довіряли голосам, які сіють подзель і непокой. Ми не мусимо забивати і заперечувати складання і сумнія подій минулого, але вони не повинні ставати перешкодою для братерського суіснування, якого ми так потребуємо. Пилигримка дозволяє відчувати собі покликаними ісці разом, просячи Бога про ласку перемінити минуле і теперішні кривди і недовір у нові находи до єдності. Означає так само одречися від нашого жадання комфорту і упевненості, щоб вийти шукати нову землю, яку хоче нам дарувати Бог. Пилигримка – це виклик, який дозволяє відкривати і передавати дух супольності, не бояться змішатися у натовне, який часами виглядає як хаотичний океан, а переживати зустрічу з іншим і допомагати один одному і таким чином переживати справжній досвід братерства. Пилигримат – это не только глядеть на то, что могло бы статься и не сталось, а на то, что нас чекає уже тепер. Означає вірити у Бога, який приходить і живе серед нас, заохочуючи до солідарності, братерства, імкнення до добра, правди і справедливості. Пилигримка – це боротьба за те, щоб ті, хто вчора застався зауду, завтра стали головними героями, і сонячні головні герої не були завтра покинуті зауди. У цьому і є, браті і сестри, рублива супольна праця на користь нашої будучини. Ось тому ми тут, щоб сказати разом, Маті, навчи нас будувати будучиню. Пилигримка у гэтую буцлаўскую святыню заахвочвае нас звяртацца да Марыі і да таямніцы Божага абрання. Яна, дзяўчына з Назарета, невялікага горада у Галілеі на ускраіне Римскай імперії і Ізраїля, сваїм так почала революцію пяшчоти. Таямниця Божого обрання, яка звертає свої очі на слабих, щоб упокорити моцних, закликає нас так само, як Марія, сказати так, щоб іти по шляхах примирення. Браті і сестри, не забуваймо, того, хто ризикує, Бог не розчарує. Ходзем разом. Ризикуймо, щоб Евангеліє стало закваскою, стольною просякнуть усе і дати нашому народу
radość zbawienia u jedynstwie i braterstwie. Со словамі прывітання да нас звернецца айцец Александр Шымвалёў, прадстаўнік Беларускай праваслаўнай царквы. Ваши эксцелленции, дорогие айцы, дорогие браты и сестры, сердечно вітаем вас ад імя Беларускай праваслаўнай царквы і ад імя митрополита Мінскага і Заслаўскага Павла, патрыяршага экзарха ўсіе Беларусі. Кожны хрысціянін, калі ідзе у пілігрымку, то ён складае сваю асобную малітву да Маці Божай. Але калі пілігрымы збіраюцца разам, то царква ўзносіць одну вялікую і магутную малітву. І гэтая малітва за ўвесь сусвет, за кожнага чалавека, але і за увесь род чалавечы. І благадаць, якую дае Бог у гэтых пілігрымках і ў гэтых вялікіх малітвах, яна перамяняе серцы і перамяняе душы людзей. І жадаем вам захаваць гэтую вялікую благадаць кожны дзень вашага жыцця. Со словамі прывітання да нас звернецца айцец Яўген Усошын, прадстаўнік грэка-каталіцкай царквы ў Рэспубліцы Беларусь. Высокодостойный владыка митрополит Тадеуш, экселленции, дорогие присутные в этом месте, якое славе ласками Маті Божій, особливим чином хочу привітати ад ім'я архімандрита Сергія, апостольського візитатора для греко-католиков Беларуси, ад ім'я всіх верников, святаров нашей церкви, високодостойного владику митрополита Тадевуша, з 30 годів від початку його апостольського служення, пожидати довгих годов життя, многое лето, владика, Божого благословення на этом шляху, і так само подякувати за вашу братерську солучність і eucharystyczną солучність, за вашу братерську спомогу. Завершается Буцлаўскі фэст, але душпастарскія ініцыятывы Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі працягваюцца і на іх шчыра запрашаем. А менавіта сустрэча для юнакоў ад 14 гадоў на тэму распазнання паклікання адбудзецца з 12 по 14 ліпеня ў Лебедзева. Больш падрабязная інфармацыя на нашым партале Католік Бай. Музычная майстэрня ў гэтым годзе ў Івянцы адбудзецца з 22 по 26 ліпеня. Малітоўная сустрэча моладзі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі адбудзецца ў Івянцы з 26 по 28 ліпеня. Парафіяда дзяцей і моладзі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі адбудзецца з 1 по 4 жніўня. Трывае набор дакументаў, можна падаваць дакументы ў духоўнай семінарыі і таксама у нашыя тэалагічныя каледжы, якія знаходзяцца ў нашай рэспубліцы і якія рыхтуюць катэхэтаў для нашага беларускага касцёла. Зараз хацеў бы перадаць слова митрополиту Тадеушу Кондрусевичу, арцыбіскупу. Глубоко поважанные браты и сестры, завершается наша сегодняшняя молитва, молитовное чувание, якое ми розпочали офіційно вчора, після прибуття першої пілігримки тут, але на самій справі розпочалися значно раніше, і з Барановича розпочалися, бо оттуль вирушила перша пілігримка. Ми повинні ще раз подякувати пану Богу, який дозволив нам так урочисто цelebrувати щолітній фест. Відаєте, вчора дощ збирався бути, не було
Сёння на пачатку трохі пакрапіў, але казаў, біблійнае значэнне дажджу гэта благаслаўленне, і потым выглянула сонейкай, там нават не холодна цяпер уже трохі, і цепло. Нават трэба дзякаваць заўсёды Богу, і ва ўсім, што адбываецца, трэба бачыць яго волю. И, как каже вислов'я, у природы нет плохой погоды. Для этого сегодня дякуем Пану Богу за это. Так само хочу подякувати і кусташу санктуарія Отцу Дмитрію за підрихтовку всій його команді, яка рихтувала цей фест. Ну, з нами сьогодні так само отець Віктор. Не бачу, он здесь там унизу все, які тут многие, ось там он знаходиться, які многие годы был тут кусташем, это великая вдячность йому. Со словом особливо вдячності хочу звернутися ще раз до апостольського нунція, який охотно приїжджає на всі урочистості, які так само є з нами. Ну і сьогодні, коли розпочався моцний дощ, нунцій, так все небо було у хмарах, дощ буде, знову буде дощ і так далі. А нунцій каже, не буде. Дякую вам, ексцеленція, ви як пророк сказали, не буде і не було. Дякую всім нашим біскупам, які приймали уділ у цих набоженствах. Це так само добра нагода і нам, біскупу, споткатися, і вам так само споткатися, і побачити своїх вірників, порозмовляти трохи. Бачно було, я так завжди хожу перед набоженством по цій площі, так само кіосках і так далі. Люди розмовляють з біскупами. Біскуп не є далеко, і він з людей взятий, для людей поставлений. Це велика вдячність. Дякую так само і представникам Греко-католицької церкви. Отець Гаяк вчора був, архімандрит Гаяк, сьогодні він на інших урочистостях, інший юбілей святкує, але вони сьогодні є. Дякую за їх слови і за, так само за те, що вони є сьогодні з нами разом. Хочу так само подякувати представнику, нашим святарам усім, які сповідали, які вели пилигримки, сестрам законним і так далі. Це така супольність, святарська супольність, презбітеріум всього костьола у Білорусі тут збирається. З різних дієцезій походить. Може, ведаємо один одного, а може, не всі ведають. А тут є добра можливість таку сім'ю робити, сім'ю святарську. Це велика вдячність для всіх вас. Ви сповідали і днем, і вночі сповідали, і коли дощ падав, так само сповідали. І так шмат людей висповідалося, що, ведаєте, не хапило комунікантів. Перший раз за усю історію, ніколи такого не було. З одного боку, може, не добре, а з другого боку, вельми добре, бо вас значно більше. Це вже другий раз у цьому році на Золотій Горці під час Божого тіла так само не хапило, а завжди хапало. Та сама кількість. І це вельми важливо. Як ви почули на початку, поки йшла тут процесія, в костелі була відправлена ще одна імша, і консекровані гості нові, і можна буде отримати комунію всім тим, хто не отримав її, щоб не від'їхати відсюди без святої комунії. Дякую представнику Православної церкви, отцю Олександру, який вчора був з нами, який сьогодні з нами, який вельми часто з нами. І митрополит Павел відкритий вельми, так само, як і був митрополит Філарет, який такий фундамент, подмурок цього доброго діалогу міжконфесійного тут заложив. І отець Олександр передає мої найліпші пожадання митрополиту Павлу. Нехай добрий Бог благословить вас, благословить його, благословить Білоруську православну церкву. Хочу подякувати так само і дипломатичному корпусу. Вчора були представники, так само сьогодні. Є посли з Чехії, Польщі, представник посольства Злучених Штатів Америки. Thank you very much for your presence. It's our privilege and joy to organize service for you also, and may Almighty God bless you. Хочу подякувати державним владам за содеяння у організації і допомогу організації і пілігримах, і так само Бутловського фесту, так само міліції, хуткої допомозі, МЧСу і всім іншим службам, які нам допомагали у проведенні цього фесту. Це не так просто,
не так проста арганізаваць ўсё гэта, калі так шмат людзей. Ну, але калі кажам ужо пра тых, якія дапамагалі захаваць парадак, гэта, напэўна, трэба падзякаваць і нашым скаутам. Сёння цяжка сабе прадставіць вялікія ўрачыстасці без скаутаў. Дзякую вам шчыра за гэта ўсё. Таксама хочу падзякаваць касцёльнай службе парадку, яшчэ раз ксяндзу Дмітру Дубовіку, ўсёй парафіі Буцлаўскай, касцёльным службам парадку і на чале з ксяндзом Юрыем Санька і Віталіем Маргуновым. Бачым, што стараліся зарганізаваць і ўдзяленне святой камуніі, і працэсію сённяшнюю, учарайшую працэсію, гэтак далей. Ну, кажучы пра працэсію, дзякую нашым канонікам. Сёння ў нас з'явіліся канонікі, і ўжо другі год яны прымаюць удзел у такіх урачыстасцях. Ну, ведаеце, такіх канонікаў у нас не было калісьці. Мы тут, я не памятаю, якая выстава была у мінулым годзе пасля таго, як канонікі з'явіліся ў нацыянальнай бібліятэцы. Мы прыйшлі, я прыйшоў, і некалькі канонікаў прыйшло. Ну і былі прадстаўнікі ўлады. Ну, прадстаўнікі ўлады мяне бачылі часта, скажам, як я адзеты, а іх яны ніколі не бачылі. Яны да мяне не ішлі, яны ішлі да іх. Іх віталі, ведаеце, як важныя канонікі, з якімі важнымі яны з'яўляюцца. Хочу падзякаваць таксама і ўсім харам, якія на гэтых усіх імшах спявалі нам. Гэта і хор з Залатой Горкі, хор з катедры, супольнасць Убі Карітас, таксама хор з Чырвонага касцёла. Яны нам дапамагаюць. Напэўна, вы пачулі, што штосьці не так было і з прамовамі, нагучваннем прамоваў, таксама з хорам, з музыкай. Гэта не бяда музыкантаў, але бяда інструмента. Справа ў тым, вчора мы абвяшчалі аб гэта, але, можа, не ўсе былі. Перад самай імшой учора у нас згарэла уся сістэма нагучвання. І згарэў арган, электронны арган. Тут прывезлі ўначы іншы трошкі, вядома, гэта не такой якасці, гэтак далей. Ну, такая бяда здарылася, вось. Але дзякую харам, і няхай іх прыгожыя галасы гучаць далей, няхай яны будуць чутны паўсюль. Дзякую літургічнай службе алтара на чале з ксяндзом Янам Крэмісам і Кірылам Бардонавым, таксама нашым семінарыстам і міністрантам. Вельмі добра, калі служба арганізавана добра, тады і ёсць такі парадак. Дзякую ксяндзу. Дзякую ксяндзу каноніку Дмітру Пухальскаму. Ён адказны за арганізацыю споведзі. Таксама, як я ўжо казаў перад гэтым, святарам, якія спавядалі, бо столькі людзей высповедаць, што нават, яшчэ раз паўтаруся, не хапіла камуніі. Калі заўсёды хапала, гэта таксама і вялікае мастацтва гэта ўсё зрабіць, і было гэта зроблена. Гэта вялікае дзякую для вас. Дзякую СМІ дзяржаўным, якіх было ўчора шмат, і таксама каталіцкім СМІ, асабліва Радыё Марія, Католік Бай, і таксама Гродзенскай студыі тэлебачання. Дзякую усім вернікам, якія не пабаяліся прыйсці на гэты фэст, не пабаяліся быць разам з намі, не пабаяліся маліцца з намі, і няхай добры Бог усім вам благаславіць, каб мы маглі і наступныя гады збірацца, каб мы маглі таксама быць разам і праслаўляць Божую Маці. Перад гэтай святой імшой адбылася прэзентацыя двух вельмі важных дакументаў. У левай руцэ я трымаю дакумент, які называецца «Юкат». Гэта ад лацінскіх двух слоў «Юс катехізм». Катехізм для моладзі. Ёсць много катехізму, афіцыяльны катехізм ёсць, а гэта спецыяльны катехізм напісаны для моладзі, сучаснай мовай, з менталітэтам сучаснай моладзі. Гэта вельмі важна. Год сям'і, але мы молімся аб моладзі, таму гэты дакумент вельмі важны. Таксама другі дакумент — это паслясінадальная апостольская адгартацыя «Христос вівіт», «Христос жыве». Гэта па працах сінода, які адбываўся ў мінулым годзе, сінода прысвечанага моладзі, тэма якога была моладзь, вера і распазнанне паклікання.
Я тепер хотів би запросити сюди до алтаря представників кожної дієцезії, молоді, і вручити їм ці два документи. Вони є. Вони з'являться так само в електронному віді. Їх треба мати, але не тільки поставити на полку у бібліотеці своїй, не тільки показувати своїм сябрам, але треба їх читати. Берете і читайте. Читайте і живіть, як там написано. І живучи так, як вчить Святий Костьол, як вчить Папа, як вчить Костьол сам у катехізмі і в цьому документі, будуйте нову цивілізацію. Цивілізацію любові і цивілізацію життя. Традиційно хочу повіншувати наших вірників трохи на інших мовах, бо, відомо, тут у нас люди різних національностей, так само гості є, і самі і в нашій країні так само моляться на різних мовах, на російській мові. Возлюбленные во Христе, братья и сестры, я сердечно приветствую всех вас. Приветствую особенно паломников из России, из Москвы, из Санкт-Петербурга. Возможно, кто-то есть еще из других городов. Спасибо большое, что вы каждый год приезжаете. Спасибо большое, что вы ищете меня. Вчера обступили, хотят фотографию, молодежь из Кафедрального собора города Москвы. Я так себе подумал, я уже почти 12 лет как уехал из Москвы, из России. Этим людям так, там, не знаю, 15, 18, 20 лет, вот так вот примерно. Думаю, может быть, я кого-то из вас крестил. Может быть, не знаю. Мы прославляем Божью Матерь Казанскую, прославляем Смоленскую, прославляем Иверскую, прославляем Ченстаховскую, прославляем Остробрамскую, прославляем, скажем, Фатимскую или Лордскую. Но сегодня мы собрались здесь, у алтаря Божьей Матери Буцловской. Собрались, чтобы благодарить ее за все те великие дела, которые Бог творит через Марию. Сотворил через Марию и дальше творит. Творит дальше, потому что в течение 3 поколений наши страны, бывший Советский Союз, также и другие страны постсоветского, посткоммунистического блока, было преследование веры. Но Божья Матерь в Фатиме сказала, мое пренепорочное сердце восторжествует, и эти страны встанут на путь обращения. Мы сегодня являемся свидетелями такого обращения. Вы это свидетели, и благодарю вас за ваше свидетельство, и пусть добрый Бог всем вам благословит. Всегда оставайтесь верными своему христианскому призванию и будьте свидетелями Евангелия Христа. Спасибо большое. Miłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, serdecznie witam i pozdrawiam wszystkich mówiących po polsku, modlących się, wiernych z Białorusi, tak samo wiernych z zagranicy. Dzisiaj gromadzimy się u stóp Matki Bożej Bucławskiej. Gromadzimy się, aby podziękować za wszystkie łaski, które otrzymaliśmy i które dalej otrzymujemy. Gromadzimy się szczególnie w roku rodziny. Konferencja biskupów nazwała ten rok rokiem rodziny, bo rodzina być nadziei i radości dla młodzieży. Młodzież to jest przyszłość Kościoła i przyszłość świata, mówił wielki Jan Paweł II. Nie ma młodzieży, nie ma przyszłości Kościoła, nie ma przyszłości kraju, nie ma przyszłości świata. A my jesteśmy stworzeni do tego, aby tworzyć tą przyszłość. I bądźcie zawsze wierni swojemu powołaniu chrześcijańskiemu. Zawsze bądźcie wierni Chrystusowi, który do nas przychodzi. I przychodzi również poprzez Marię. W Lourdes jest taki piękny zwyczaj, że po nabożeństwie odbywa się eucharystyczna procesja. Tam bardzo dużo chorych przyjeżdża i kapłan jedzie z Najświętszym Sakramentem i błogosławi tych chorych.
No i pewnego razu, tak mówi pewne opowiadanie, może to legenda, ja nie wiem, no ale bardzo pouczające, nawet jeżeli legenda, kapłan pobłogosławił i cudu się nie stało, ten chory nie wyzdrowiał. I on mówi, Panie, Jezu, uzdrow mnie, uzdrow. Kapłan słyszy dalej, znowu błogosławi. Tak zazwyczaj nie bywa, ale słyszał ten głos tego, znowu pobłogosławi, znowu nie ma cudu. I ten chory, taki rozpaczony prawie z nadzieją. Panie Jezu, pobłogosław, bo ja poskarżę się dla Twojej matki. Kapłan błogosławi i stał się cud. Nie idźmy ze skargą na Jezusa do Maryi, ale idźmy z prośbą. Ona nigdy nie zostawi, ona wysłucha, bo jak święty Bernard mówi, jeszcze nie słyszano w świecie, aby Maryja nie wysłuchała prośby swego ludu. I niech Maryja prowadzi nas do Jezusa, jedynego Zbawiciela świata, wczoraj, dziś i na wieczne czasy. Amen. Brangus broliai ir seserys Kristuje, širdingai sveikinu jūs, sveikinu lietuvius, palitauski trauki nekakį slov. Lietuvius. Mes šiandien švenčiame Buclavo Dievo motinos šventę. Lietuvoje, žinoma, čia yra keletą labai žymių Marijos šventovių. Tai Aušros vartai ir Šiluva ir kitos šventovės. Šiandien mes jungiamės visi prie Marijos. Jinai mūsų motina, motina atpirktojo žmogaus. Padėkokime jai, padėkokime už jos globą ir paprašykime, kad ir toliau jinai vestų visus mus prie savo sūnų, o jis parodys mums kelią į laimingą gyvenimą čia žemėje ir atves į laimingą amžinybę. Tegul laimina mums Dievas. Dėkoju Jums. На українській. Щиро вітаю Буцлаві паломників з України. Бажаю вам та всій Україні миру. Нехай Пресвята Богородиця у санктуаріях Буцлава, Бердичева, Летичева, Зарваниці має вас під плащом своєї материнської опіки. Дякую вам. Dear brothers and sisters in Christ, faithful of English language and also all foreigners, I cordially greet all of you. Let me express my deep gratitude for your presence here today, yesterday, also your presence during different ceremonies, different celebrations. It is our duty to serve to people, to all nations, all languages. Maybe it's not possible for us to serve services in all languages, but it's possible also to serve in English language, and that is why we started to celebrate the Holy Mass, the Eucharist, in the Red Church in Minsk. I invite you to take part in this celebration. For sure, in your countries, you have also national sanctuaries. Today, we try to be united in your countries and in Belarus, and may Our Lady brings you, your families, and your countries to Jesus, who is our Savior. Thank you very much. God bless you. Ну, я так сьогодні пройшовся туди-сюди, тут кіоски, тут різні, відомо, так як завжди, на кермаші люди купляють різні речі, але так само купляють і девоціоналі, różańce, obrazy, figurki i tak dalej. Тепер будуть освячені всі ті релігійні предмети, які ви набили тут, щоб поїхати домов, уже маючи так само ці предмети освяченими. Молимося. Пане Боже, благослови ці предмети і всіх, хто буде їх заховувати і використовувати. Нехай нагадують вони про те, що Ти, Отче, ніколи не покидаєш нас і клопочешся про кожного чоловіка. Нехай допомагають нам звертатися до Тебе у молитві і більш досконало служити Тобі і ближнім. Прес Христа, Пана нашого.
И, наконец, еще одно слово, бо уже тучи надыходит. 40 годов тому, у 1979 году, перепрошую, 1979 году, папа Ян Павел II здійснив свой первый визит на свою родину у Польшу. Это был исторический визит. Мы не могли, может, все поехать, мало кто мог поехать. Я пам'ятаю, був семінаристом, ми през телебачення, благое тоді було телебачення, стояли на коленях перед телевізором і вслуховувалися в його слови. І тоді вельми кранаючим прогучали його слови у центрі Варшави. Нехай ступить твой дух і нехай одновить обличчя землі, гэтай землі. І подумалося, коли у нас гэта адбудзецца. Сёння мы стоим у гэтым санктуарии Божьей Маці. Гэта як быццам наш вячэрнік, буцлаўскі вячэрнік. І сёння мы таксама просім, няхай ступіць Дух Святы і адновіць аблічча нашай зямлі. Бо гэтае аблічча гэта не толькі інфраструктуры і не столькі. Гэта вобраз самого чалавека, бо чалавек творыць гэтае аблічча. Але што тады сказаў народ, сабраны ў цэнтры Варшавы? Аднавіць аблічча зямлі. Ці он сказаў, мы хочам быць багатымі, Боже, дай нам багацце, Боже, дай нам магчымасць ездзіць за мяжу, Боже, увядзі нас у НАТО, Боже, увядзі нас у Еўросаюз. Не! Народ адказаў, мы хочам Бога! Народ ведаў, калі мы будзем верыць у Бога, калі будзе Бог у нашым сэрцы, мы будзем умець усё. Таму, дарагія браты і сёстры, сёння і мы таксама перед обличчям Божьей Маці Буцлаўскай, просячы новага сошчасця Святого Духа, каб аднавілася аблічча нашай зямлі, попросім Бога, мы хочам Бога, мы хочам Бога, мы хочам Бога, мы хочам Бога. Калі будзе Бог, будзе ўсё. Дзякую. Было уже благословление на святейшем сакраменте, але теперь еще епископы все разом уделят благословление. Пан с вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша в імені Пана. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа.